Кіраўнік беларускай праваслаўнай царквы мітрапаліт Веньямін нядаўна параўнаў згвалтаваную Лукашэнкам беларускую канстытуцыю з Бібліяй. Няўжо паміж імі такое падабенства? Царкоўны іерарх сказаў гэта падчас інтэрв'ю каналу ОНТ. Што ж, паслухаем самога мітрапаліта. Божие Богу, Кесареву Кесарева. А Лукашэнку Лукашэнкава. Лукашенко ж мае ўладу не меншую, чымся ў рымская Цэзара, хутчэй нават большую. Асноўны закон дзяржавы ён цалкам паставіў сабе на службу. Царкоўны іерарх удзячны тым, хто падладжваў канстытуцыю пад Лукашэнку. Мы видим и благодарны президенту и тем, кто дорабатывал текст Конституции. Толькі чаму канстытуцыю можна колькі разоў мяняць, а закон Божы паводле мітрапаліта мусіць заставацца нязменны? Хаця, можа быць, і нязменны, але трактаваць яго можна так, як каму ў гэты момант выгадна. Если же люди будут изменять свою жизнь вопреки закону Божьему, который написан на все времена для всех народов, то ничего хорошего от этого не будет. У нашай гісторыі ўжо быў правадыр усіх часоў і народаў, які насамрэч з заснавальнікам расійскай праваслаўнай царквы ў тым выглядзе, у якім яна існуе цяпер. Засталося толькі яго святым аб'явіць. І, магчыма, хутка так і станецца. Іконы з ягонымі выявамі ўжо ёсць. Але вось Лукашэнку святым быць мала. Недарэмна ж яго некалі Канстантин Сумар называў вышэйшым за Бога. Ён і сапраўды сябе такім лічыць. Таму так і робіць. Нават калі ўзяць першыя 3 запаведзі, то яны нібыта створаныя пад Лукашэнку. Толькі слова Бог замяніць на Лукашэнка. І ўсё будзе як трэба. Гэтак гучыць першая біблейная запаведь. «Я Господь, Бог твой, які вывеў цябе з зямлі егіпецкай, з дому рабства. Хай не будзе ў цябе іншых багоў перад абліччам маім». А ў нашым выпадку гэта мае гучаць так. «Я кіраўнік ваш, Лукашэнка, які пазбавіў вас ад плётак і лапцяў, даў вам штаны і муку, і не будзе ў вас іншых кіраўнікоў апроч мяне». Мы ходили под плеткой и в лаптях, без штанов, нищие и голодные. Ведь было время, когда муки в стране оставалось всего на 3 дня. А ўсе, хто супраць Лукашэнкі, ворагі паводле вызначэння. Таму і сядзяць яны ў турме. І працягвае Лукашэнка іх садзіць. А вось другая запаведь з Бібліі. Не рабі сабе куміры і ніякай выявы таго, што на небе ўгары, што на зямлі ўнізе, і што ў вадзе ніжэй зямлі. Не пакланяйся ім і не служы ім. Бо Господь Бог твой, Бог руплівец, які карае дзяцей за віну бацькоў да 3 і 4 роду, што ненавідзяць мяне, і які чыніць мілату 1000 родаў, што любіць мяне і шануюць запаведзі мае. Лукашэнка ж так і робіць. Дзяцей саджае за бацькоў, бацькоў за дзяцей, а вось хто пакланяецца яму, таго ўзвялічвае і асыпае рознымі ласкамі. 3 запаведь у Бібліі такая: «Не вымаўляй імя Господа Бога твайго марна, бо Господь не пакіне без пакарання таго, хто вымаўляе імя яго марна». І Лукашэнка менавіта так і робіць. Не пакідае без пакарання тых, хто дрэнна пра яго напіша ў якім артыкуле ці проста ў каментары. Лукашэнка, як гісторык, мусіць ведаць, што быў такі рымскі імператар Калігула, які аб'явіў сябе Богам, і мусіць ведаць пра лёс, які яго напаткаў. Як напаткаў ты лёс іншых дыктатараў, што ставіліся вышэй за законы, і чалавечыя, і прыродныя. Варта ўжо задумацца, бо час працуе не на ягоную карысць. Зміцер Лупач, Белсат.